Больш за гадзіну працягвалася прамая тэлефонная лінія ў пінскім гарвыканкаме. З ліку найбольш частых пытанняў стварэння безбар'ернага асяроддзя ў горадзе над Пінай. У прыватнасці жанчына-інвалід скардзілася на адсутнасць у доме пандуса. Як адзначыў кіраўнік горада, напрыканцы года закупілі мабільны лесвічны пад'ёмнік. Калі ён добра сябе зарэкамендуе, іх закупляць больш. Яшчэ адзін пінчанін скардзіўся на адсутнасць пандуса ў адным з аддзяленняў банка. Конечно же, составлены четкие планы, которыми руководствуются местные органы власти. Но с сегодняшнего разговора мы услышали, что отдельные позиции обсуждались и ранее, на протяжении ряда лет. И, к сожалению большому, до сегодняшнего дня они не нашли своего разрешения. Я думаю и уверен, что в течение первого полугодия 2020 года эти вопросы, которые сегодня задавались по безбар'ерной среде, они будут выполнены. Акрамя тэлефонных званкоў, звярнуцца да Анатолія Маркевіча можна было і асабіста. Гэтай магчымасцю скарысталіся больш за 20 пенчукоў. Традыцыйнымі на такіх прыёмах ужо сталі звароты шматдзетных бацькоў наконт датэрміновага выкарыстання сямейнага капітала і паляпшэння жыллёвых умоў. Шматдзетная пенчанка Вераніка Трушко жадае абмяняць пабудаваную ў крэдыт 5-пакаёвую кааператыўную кватэру на вясковы дом. Прызнаецца, не спраўляецца з камунальнымі плацяжамі. У выніку растуць даўгі. А данную квартиру вы строили с господдержкой? Да, по льготному кредиту. По льготному кредиту. А рассчитались по льготному кредиту полностью? Еще не до конца. Ну, Вероника Витальевна, по сути дела, одно из требований какого-либо обмена или же продажи – это полное погашение льготного кредита. Былі і тыя, хто звярнуўся на прыём паўторна. Такія выпадкі таксама не рэдкасць. Рашэнне праблемы часцей за ўсё адцягваецца за адсутнасці жадання бакоў пайсці на кампраміс. У такіх выпадках, як падкрэсліў Анатолій Маркевіч, вырашаць пытанне дапаможа толькі дэталёвае вывучэнне законнасці пастаў спрэчкі. Таксама былі звароты наконт капітальнага рамонту жылля, аказання дзяржаўнай дапамогі на прадстаўленне жылля, умоў арэнды і самавольнага будаўніцтва. Сярод іншых разгледжаных пытанняў законнасць звальнення і крымінальнага пакарання, а таксама службовай дзейнасці асобных дзяржслужачых. Па кожнаму з сённяшніх зваротаў будзе сфармуляваны пэўны пісьмовы адказ. Тацяна Будгусаім, Дзіяна Мішчук, Александр Дзячэнка, тэлерадыёкампанія «Брэст».